Урывак з твора Янка Брыль «Маці». Свае худыя, так мала ў жыцці цалаваныя рукі яна трымала мазалямі да мазалёў, шаптала свае зусім новыя словы малітвы. І ў ранішнім святле роднага сонца ясным быў яе твар, хоць па маршчынах міжвольна каціліся слёзы. Яна і тут не думала пра сябе. Дзе ён, яе Васілёк? Чаму не вярнуўся? Як добра Божа ласкавы, што ён не прыйшоў, не прыбег нават і на пажар роднай хаты. Відаць, далёка ўжо недзе сынок. Відаць, адкапалі такі са заронкам свае кулямёты. Дзе яны, Уладзік і Сцяпан? Хавай іх, Божа, усіх трох адкуль. Дай ім убачыць матчыну магілу. І тут душа яе вярталася да гэтых, да чужых сыноў, з якімі так моцна зрадніла доля.